спяванне песень з розных рэгіёнаў Беларусі. Гэта такое асаблівае вандраванне. Вандраванне ў прасторы і часе. Калі мы спяваем музыку з Падвіння, погружаемся ў свет старадаўніх крывішаў, калі мы перамяшаемся, спяваем песні Палесся, мы можам адчуць душу, сам дух палескай зямлі. Спяваем таксама песні з цэнтральнай Беларусі, з Панямоння. Ну а зараз мы вяртаемся на сваю радзіму, на Падвінне, і нашы музыканты сыграюць вам две інструментальныя кампазіцыі, Смёшчыны, з ваколіц вёскі Лявонка.